колыханочный стрим. Просто хочется в катошках погулять и вам показать. Ось вітаночки молоточок, вітаночки Папіроска. Сподіваюся, правильно прочитала. Это будет коротенький колыханочный стрим. Думки за вечір, кудись далече, ким бить, ким стать, тим болі, кам бить народної волі. Думки увесь вечір, розмова не об Так, нечем, зараз розмова повинен стати конкретним, літом, тим хоч нібито. уже об'єктним. У чим тут справи? Все не складано, мам, я обіцяю тобі зорки. Мам, У чим тут справи? зараз повинно бути Здесь лепше. ждет я Просто я не так гучно кажу, тому, напевно, мені не так файно чувати. Я, звичайно, більш громче краті кажу, але вже поздненько, ніяк мені не йомко кричати. Мені нормально чувати? Ні. Все, добре, я ближе до своїх вуз, но мікрофон підтягнула. Ось. Не хочу кричать, не хочу голосно розмовляти, ніяк не йомко. Буду, напевно, вам пердеть у мікрофон, ушки і вітаночки, до речі. Добре, буду вам котеняток включати. Зараз Поліну виключу. Мяу. Вітанки, чоловіче. Вітанки, чоловіче. Дякую тобі велике. Гэта цудоўна, што ты далучылася до нас. Дзякуй за вадзічку, малаточак. Так, ці нармальна мяне чуваць і музыку крацей, ці нармальна зараз, тому што ў гульні ўсё ж таки музыка трошки грамчэй. Мы займаемся тым, што робім больш кацінамі мінулае, але некаторым кацяняткам мінушчына настолькі спадабалася, што яны больш не хочуць заходзіць. Мы павінны знайсці іх перад тым, як яны добра, перад тым, як яны наробяць шкоды. А яшчэ нам трэба знайсці 5 батарэек, каб вярнуцца да цяперашняга часу. Лінку. Так, цяпер павінна быць лепш. Зусім ціхенька. Скажыце, калі ласка, ці окей. Я голас не магу грамчэй зрабіць, толькі калі я ўжо сама фізічна не буду казаць грамчэй. Мне просто зараз не хочется.
Сьогодні у вас тиха богема. Стішена ASMR богема амаль што. Так, я наколькі памятаю, учора мы завіталі вось сюды. О, кацянятка яшчэ адно. Я не бачыла гэтую каціску. Так, мы тут усіх каточкаў знайшлі, дарэчы. Дарэчы, як твои справы, малаточак? Не, я хочу до машинки. Не. Ой, сюда поехали. Ці тут яшчэ павінна быць, можа, котики? Ну тут коточка ё. Добра. Мы были у 1980-м, цяпер мы рушым до 1985 года. Цудоўна. Я рада, што ўсё добра. Ага. Ты ведаеш, сабачае месца, гульня сабачае месца можа выглядаць файна, але гэта ўсё яе можна прайсці проста націскаючы кнопкі. Нават самы лянотны каточак можа прайсці яе. Неверагодна! Я не думаю, што жыццё італьянскага водаправодчыка можа быць такім складаным. Я зразумела, божухна. Гэта пра Марыю ён... Вы ж не бачыце, напэўна, мне... Во. Всё, цяпер усё павінна быць бачна. Выбачайся. Вось, карацей, вось каточак кажа... Вітаночкі, сержант Гайзер. Фуфіна кажа пра Dragon Slayer гульню. Леа кажа пра Мары. Добрый вечер. Hello and greetings from Bit. I guess yesterday my message wasn't visible, but I found your channel by Polish version of Belsat. It's really interesting to hear streamer in Belarusian. Have a nice stream. Oh, thank you so much. I never knew Belsat actually had a Polish version about, like, for a video about me and other people in the Belarusian gaming community. That's cool. Dziękuję bardzo. Ну что, ходим с подарства до каточку. Так, поехали. Я карацей, мэта гэтага стрыма гэта каб вы зачылюнькалі, супакоіліся і спунькалі. Можаце яго проста ўключаць на фончык, класціся спонькі. Таму можаце, будзе крута, калі вы будзеце мне падказваць, калі мне будзе складана, але калі што, проста адпачывайце і глядзіце на каточку. Так, я знайшла. Не. Гэта трон. Вось. Бой. Экстра. Хлопчыкавы улюбёны каточак выпадкова раскідаў усе газеткі, якія яму трэба было
Даставіць. Гэта Paperboy. Гэта спасылка на гульню Paperboy. У вас коцік на экране? Ой, выбачаюся. Так, слухайце, гэта... Я зразумела, мне трэба, напэўна, выйсці у... Вось, у мяне у акенны рэжым. Так, я зразумела. Выбачайце, каточкі. Відавочна, што калі я выкарыстоўваю паўнаэкранны рэжым, мне чамусьці не захопліваецца карцінка. Зараз павінна быць лепш. Так, добра. Дзякуй вялікі, Дон Давідон, вітаю. Дзякуй вялікі за тое, што сказаў пра гэта. І вітаначкі, Сенвіл. Як вас шмат, а чаму вы не спіце? Са мной ясна, я проста вось чылюнькаю на коцікаў гляджу. А вы чаго? Карацей, вось, Paperboy, гэта, хутчэй за ўсё, спасылка на Paperboy. Гэта вось гульня, сімулятар хлопчыка, які вось катаецца на ровары і раскідвае газеткі па раёне. Калі вы глядзелі, напрыклад, АВГН, магчыма, вы бачылі агляд ягоны на гэтую гульню. Карцей. Улюбёны коцік хлопчыка выпадкова раскідаў усе газеты, якія яму трэба было даставіць. Дапамажы каточку і ягонаму гаспадару вярнуць, сабраць усе газеты і дапамагчы усім атрымаць навіны своечасова. Ну, некаторыя ж працуюць у суботу, напрыклад, і вы можаце працаваць, я не ведаю, можаце чымсьці іншым займацца ў пятніцу вечары, не ведаю. Ну, вось бачыш, табе ідэальна на ложачак вось стрымчанскі, каб засынаць. Ну, вось калі я, напрыклад, люблю засынаць пад штосьці на фоне ўключанае, там на Ютубе, у мяне ёсць каналы усялякіх там doll customizing, там, дзе лялек, карацей, размалёўваюць. Мяне гэта так супакойвае. І вось такі крэатыўны кантэнт у мяне чыста на паспунькаць. Мабыць, вам якраз вось табе будзе вельмі класны стрымчанскі на фончыку включыць і спунькаць сабе. Ну, для цябе сёння, для мяне яшчэ заўтра. Гэта ў Беларусі сёння, так. Добра. Збіраем газеты. Слухайце, літаральна нават выглядае падобна. Божухна. Там таксама вось пад такім вуглом геймплей. Вау, прышпільны. Of course, I don't understand everything, but most of the time I understand the context well. I'm curious about Belarusian beautiful language. Okay, sorry for using English. I can be silent. It's okay, it's fine. Jeżeli mówisz po polsku, to możesz, no, ty oczywiście mówisz po polsku, bo chodzi o polską wersję Belsatu. Карацей, ты можаш пісаць па-польску, калі што, я разумею польскую мову. Вось, і мне вельмі прыемна, што ты таксама глядзіш. Цудоўна, цудоўна. Вось, таму, калі што, можна пісаць па-польску. У мяне, дарэчы, у правілах чата я вось пішу там, канечне, на беларускай мове, але ў мяне напісана, што я разумею англійскую, польскую, расійскую, беларускую, украінскую. На ўсіх гэтых мовах мне можна пісаць, таму it's okay. Добра, шукаем газеткі. Глядзіце на яго. Каточак. Глядзіце на каточка. Дарэчы, вось адзін з чалавекаў, адзін з гледачоў у чаце якраз піша на лацінцы беларускай. Таму вядома, што табе гэта больш зразумела. Я насамрэч, я нават не
Ну, не магу уявіць, наколькі складана людзям вось у Польшчы. Вы ж не карыстаецеся кірылічнай сістэмай. Вам, напэўна, ам, ўсё, што напісана кірыліцай, вельмі складана ўвогуле ўцяміць, што тут напісана. Вельмі незразумелыя літары. Гэта для нас нармальна, мы прызвычаіліся і да таго, і да таго. М, яшчэ. Вось, вы знайшлі адзін аднаго. Цудоўна. І тут газетка. Вось, у правільным месцы. Тут бачу. А наколькі ты добра ведаеш польскую мову, малаточак? Мне здаецца, ты ў Польшчы ж зараз жывеш. Зараз будзе іспыт. Блін, гэта так прышпільна, што я, мабыць, і папярэдняя гульня ў аўтамаце была пра, ну, адсылкай на нейкую гульню, але я яе не пазнала, але вось гэтую я пазнала, і мне так класна, гэта так круто. М, Дзякуй за вадзічку. А якая дакладная лічба? Ты праз дуалінга вучыш ці што? М, Ты дзе ж там тыя газеты? М, Добра. Вось, ясна. 3 засталося шукаць, значыцца, самой. Мне просто цікава, адкуль ты гэту лічбу ўзяў. Просто ты вось настолькі ацэньваеш свае магчымасці. Ці лічба 7 падабаецца? Блін, дзе ж там гэтая газета? Я ўжо нічога не бачу. А вось яшчэ адна. І яшчэ 2 газеты. М, А вось бачу. Яшчэ адна. Во. І пурпурбой. Батарейка. Все, шукаємо каточков. Ой, які. Незадоволений, жесть просто. Нет, гэта
собака. Не-не-не. Некатрон. О, цудоўна. Танки. Мне здаецца, гэта аўтамат быў тут і 5 гадоў таму. О, гэта Dog Slayer, гэта гульня, пра якую яны казалі. Якая насамрэч Dragon Slayer. О. Ага. Униз, убок, уверх. Дзе? Мгм. Не-не-не, мне сюди не треба. М. Мгм. Які? О, Донкі Кіті. О, гэта Донкі Конг. Ну, трон імба. Дзе тут знайсці геймпад, на які трэба націснуць? Мне цяпер цікава. Карате Кітен. О. Мгм. Ну, такі ўжо. Мгм. Добра, цяперака самая складаная частка. Трэба знайсці каточкаў. Аднаго схаванага каточка і яшчэ 5 каточкаў, якіх я не заўважыла спачатку. А вось ты дзе. Сераць. Хе-хе. М. Добра, трэба уважліва паглядзець. Вітаначкі, вітаначкі. У роліку я ўжо знайшла. Вось тут каточак у роліку. Мабыць, дзесьці яшчэ є ролічак. Так, гэта гульня называецца An Arcade Full of Cats. Яна, дарэчы, бясплатная і супер рэлаксовая тэма. Можна пагуляць у сціме ў яе. Вельмі раю. Там у гэтых распрацоўшчыкаў увогуле серыя гульняў. Вось такія. Яны амаль усе такія, такога вось плану, з пошукам коцікаў. Вельмі прыгожыя і чыловыя. Я часта запускаю, калі трэба пасупакойвацца, пачыліць. Там, напрыклад, пасля працоўнага тыдня, як зараз. Шукаць каточкаў.
Я вось правда зараз не магу іх знайсці, тому што мне засталося 4 каткі. Знаходзіш каточка, націскаеш на яго, ён становіцца ружовенькім ці жоўценькім. Во, сапраўды ў роліку, дзякуй, вялікі бараш. Я не адразу зразумела, пра што ты маеш на ўвазе. Цудоўненька, дзякуй табе вялікі. Значыцца, у нас засталося 3 каточкі. Некатрон. Так, я бачыла дзесьці. Дзякуй, дзякуй вялікі. Вось, цудоўна. Дзякуй вялікі, што дапамагаеш. Значыцца, у нас засталося 2 кацяняткі, якія бачныя, 1 кацянятка, які схаваны. Вось. Танкі. Ні. Дзе? У аўтамаце. Так, я пагляджу ва ўсіх. Цягне да гары. Што, дзе? Вось ты пра гэта или пра аркадны аўтамат Bird Hunt? Слухай, сапраўды. Я нават не заўважыла. Я думала, што гэта трава. Всё. Коцік тэхнік. Цудоўна. Мы знайшлі усіх каточкаў на гэтым узроўні. Ну, ты эксперт пошуку каточкаў. Уи! Так, у 80-м мы былі. Добра. Едзем у 90-е. Што скажаш? Гэта адзін з маіх найулюбёнейшых перыядаў. Нічога нельга параўнаць з тым, каб ехаць каля узбярэжжа, чуць брыз на маёй пусці і чуць, як волны, як хвалі б'юцца. Як міла. У тыктоке блогер завёў гульню Handy Cube. Таксама весела, трэба шукаць кубік Рубіка у 2×2 у ягонай кватэры на фотках. Што? Прышпільна. Мне падабаецца тое, як мы трансфармавалі тую гульню пра рыбоў. Я люблю глядзець на акварыумы. Чаму яны ўсе... Hello. Слухайце, я пачынаю думаць, што, магчыма, тут на кожным узроўні ёй каточак. Вось. Гэта кацянятка ніндзя. Окей. Добраноц. Добраноч. Дзякуй. Так, мы знайшлі кацянятачка. Цікава, як усё змянілася. Добра, паехалі. Ролики, якія сталі, былі такія рэтра, ролачкі, дзе на адным баку 2 кола і на другім 2 кола. Цяпер больш сучасныя такія, прышпільна.
Не, Кэтран. Неяк больш брудна стала. Ну на пачатку можна не дапамагаць. Вось калі я ўжо пачну сумнявацца, тады можна. Я скажу, калі можна дапамагаць. Музыка вельмі класна. Увогуле, ва ўсіх гульнях гэтых распрацоўшчыкаў музыка і візуал, ну, усё вельмі файнае. Я вось не магу can't recommend enough, як кажуць, не магу просто перастаць рэкамендаваць. Гэта геймбой. О, Catch Fighter. Вось цікава. Гэта Street Fighter атрымліваецца. О. Гэта, блін, як гэта называлася? Gamer Glove. Вось такая. Я пакуль гляджу, наступкатар сотню ўжо знайшоў. Ну, на пачатку вельмі проста шукаць, гэта праўда. Добра. Якое кіся. Коцька. Double Dragon, напэўна. Арканоид, толькі тут гэта аркатноид. Фэнг он. Блін, я вось нават не ведаю, што вось гэта за назва. Бачу. Вось наша новая гульня. Cat News. О, Кэтрис. Гэта Тетрис. До рэчы, я нават не ведаю, ці быў Тетрис на аркадных аўтаматах. Магчыма, і быў. Мне падавалася, нібыта першапачаткова гэтая гульня была якраз на геймбоі. Хаця я магу памыляцца. Пурдатар. Драпіжнічок. Мне падабаецца гэтая машына ўсе яшчэ тутачка. Нічога, я яшчэ пагляджу, я яшчэ не скончыла. Я пакуль што не пакутую. Так, гэта ў нас... Блін, я не ведаю назвы гэтыя. Я не то, як дуже спішаюся, як усіх знайсці. Я чилю. Ой, гуляєш. Гэта, напэўна, Супер Нінтендо. Выглядае падобна на Супер Нінтендо. Картриджы падобныя. Нібыта. Ось, гэта Sega Genesis. Дакладна. То бок
Sega Mega Drive 16 біт, напэўна. А гэта Super Nintendo. Ну так, сыходзіцца. Некаторыя кацяняткі, яны прыхаваныя, гэта праўда. Такі ёсць. То бок, трэба націскаць на ўсялякія картрыджаў колькі можна. Можна націскаць на ўсялякія месцы, і там можа быць прыхаваны каточак. Колькі картрыджаў вы паглядзіце. О, яшчэ гэта, напэўна, больш крутая версія геймбою. Хай. Во, знайшла, яшчэ знайшла. Колькі класных штук тут. Так, я яшчэ пакуль не знайшла ключа да гульні. Вось гэта галоўнае, канешне, што нам варта знайсці. Але я нават не ведаю, дзе. А, во. Тут быў коцік. Я проста стрыкнула. Пашанцавала. Значыцца, у нас вось 3 засталося захаваных і 3 бачных кацянятка. Ужо, я думаю, можна дапамагаць. Я нават пакуль яшчэ не ўсё праглядзела. Тут даволі вялізная лакацыя. Дзякуй вялікі. Галера, дзе ж знайсці? Быў на настольнай... сапраўды, дзякуй вялікі. Схаваўся. Дубка пухнастая. Вось, я знайшла монетку. Катюс. Каціны найбольш улюбёны акварыум быў... у яго заплыла біянічная рыба. Біянічныя рыбы, яны пагражаюць усяму жыццю усяму жывому ўнутры акварыума. Выкарыстай твінкачып, я не ведаю, што гэта значыць, але окей, нібыта нейкі карабель, каб знайсці і дэактываваць усіх рыбсаў злых. Ну, гэта калыханка, замест калыханкі. Коткі. Я магу, канешне, ўключыць калыханку, калі вы будзеш настойваць. Колькі я моў ведаю, вось расійскую, беларускую, ангельскую, польскую, на розных узроўнях, і вось украінскую я магу чытаць і разумець. Коцікі за калыханка, добра. Давай, будзе калыханка табе. Абожухна.
зараз. Вітаночки, Хедхампер, і ти не спиш? Ачмуреть. Ось, колиханка. А! Вибачаюся. Зараз буде. Теплый день отплывая за оплоти. Секунду. Синий день, сонний день. Дякую, Великий, тобі так само файно відпочить. Добраніч. Змовкли птушек голоси, і бусли у гніздо сховали своє довгі носи. Баю-бай, баю-бай, оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, оченяти закривай. По крисі на расі потухай. Мяне онучками? Ты за что? Тут чаго, Хедхампер? Казки усі поховали На что? під подушки. Можна трошки пізніше? Я погуляю, а потім виганяю онучками. Машини у гаражі. Ні, Так ні, само ні, ні. тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, Мне завтра на працю не треба. Можна не спунькать. О, а чого яно так дрижить? оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Все. Колиханочка. Калі ласка. Здорових снінню. У сенсі, що йому треба, кому спати? Йому не треба спати. Ён зараз сидить і гуляє. Я не ведала, що він гуляє. Що він там гуляє? Зараз я у стимі погляджу. Не, поки що ні во що він не гуляє. Але він гуляє. О, тільки що запустив Crusader Kings 3. Ён, до речі, там будує імперію білоруську. Апошнім разом, коли він розповідав, ён там захопив уже полову Європи. І столиця у Бересті. Тому що він з Бересті. Там ще як треба. І стяг пригожий, і герб пригожий. Живе лепше життя, каратей. А ти чого не спиш? Мабуть, гэта табе трэба спаць.
Халеры, яны тут прыхаваліся. Злыя рыбсы. А вось тут ці злы рыбс. Я не сплю, бо толькі што скончыў глядзець дакументалку на 25-годдзе Half-Life. Слухай, гучыць так цікава. Можа, яна дзе гэтая дакументалка знаходзіцца? Мабыць, мне перад сном уключыць, ужо калі я скончу стрыміць. О, Іся панікуе. Які жах. Слухайце, а вось гэта ўжо больш складана, чым мінулыя разы нешта шукаць. Я думала, газеты складана шукаць, а гэта яшчэ больш складана. І халеры. Гэта нетрывіяльная задачка, калі ты гэта гуляеш ноччу пасля працы. Але сёння ў мяне даволі чаловы быў дзень на працы, таму не дужа стамілася. Магу сабе дазволіць пагуляцькаць. Можна проста ўсё пракліківаць. У мяне пачало моцна віснуць, пасля можа не пачуў. Мяне зацікавіла дакументалка пра Халфу. Можа, дзе яна знаходзіцца, на якой платформе ты глядзеў? Ці можна яе неяк паглядзець? На Ютубе. Во, дзякуй табе вялікі. Я пагляджу. Мне цікава. Я, напэўна, не такая вялікая фанатка, як ты, бо у цябе нават і нікнейм Headhamper. Вось, але я люблю гэтую серыю. Яна даволі шмат значыць для гульнявой індустрыі агулам. Самае... Вітаначкі, каточак, вітаначкі. Карацей, яна настолькі ўплывовая, што кшталту мы тое, што яна зрабіла, яна працягвае існаваць вось зараз. У тым плане, што ў нас жа ёсць Counter-Strike 2 ў гэтым годзе выйшла, а гэта ж мод на Half-Life быў першапачаткова. Гэта неверагодна, тое, што вось гэтая спадчына, якую заставіла гэтая гульня, яна жыве. Нават гэты дзіўны мем са скібідзі туалетамі у тыктоку і не толькі. Ён жа створаны ў Гаррис Мод. І гэта рэч створаная на падставе рухавіка, які быў створаны для Half-Life. Ну і Steam, так. Па-першае, яна стварыла для нас Valve. Нават сам той факт, што я гуляю гульню у Steam'е, гэта ўсё дзякуючы Half-Life. Ты тут цалкам маеш рацыю. Гэта вось маштаб уплыву на гульнявую індустрыю проста непамерны.
Халера. Не бачу рипсаў злых больш. Ось злы рипс. Як ты пастрыміў, каточак? Як твае справы? Кладзейся спаць, спадзяюся. Халера. Усё, не магу ніводнага знайсці. Будзем карыстацца падказкамі, атрымліваецца, ці проста заклікваць. Ганебны спам. Ага. Ачмурыць. Просто жесть. Як я буду далей праходзіць, я нават не ведаю. Ну не зараз, конечно, не зараз. Я не збіраюся праходзіць гульню цалкам. Я так некалькі ўзроўняў і спаць. А вось ты дзе. Запстрыкала. Найс. Хе-хе. Ну так а што? У нас спакойны, амаль што ASMR стрым. А там мяне гульня раззлавала тым, што яна не захацела даваць мне катка. Тут мне даюць каткоў вельмі шмат. Вось колькі. Я абсалютна задаволеная жыццём. У дадзены момант у мяне шмат каткоў. Халера, а дзе ж яшчэ тут каточкі? Пс-пс-пс. Вось ты дзе. Так, ну мы не знайшлі ўсіх каточкаў. У нас яшчэ засталіся схаваныя каточкі. Дзе схаваныя каточкі? У кааператыве Замбоя з сябрам з Кіева гулялі, ён пайшоў спаць. Я думаю, штосьці яшчэ пастрыміць. Закрыў Дыскорд і закрыўся АБС. Сядзеў, думаў, ці варта зноў запусціць, паколькі ніхто не глядзіць, вырашыў не запускаць. Лепей пасяджу пачылю. Гэта правільна. Адпачываць вельмі важна. Ну, конечно, не мне зараз такое казаць, тому што я вось сяджу сярод начы і гуляцькаю. А вось ты дзе. Вось, але увогуле я вось як чалавек, які стрыміць ужо больш за год, скажу, што калі стрыміш шмат, а ты стрыміш, мне здаецца, штодня, варта сабе даваць адпачынак. Стрымінг, нават калі дужа падабаецца і гэта дае табе вось пазітыўныя эмоцыі, варта, карацей, каб быў вось гэты work-life balance, таму што можна выгараць. А выгаранне гэта пагана. Вось у спадара стрымлера, не ведаю, ці ты ведаеш, гэта таксама беларускамоўны стрымер, ён стрыміў на Ютубе. Наколькі я зразумела па ягоных твітах, у яго здарылася вось выгаранне, і
гэта вельмі сумна, таму што ён ачмурэнны стрымер, але судзячы па ягоных твітах, вось яму зараз трэба шмат часу на тое, каб узнавіць свае сілы. У мяне трошкі іншы гадзінны пас, гэта праўда, але ён не настолькі іншы. Ну, кшталту, у мяне на 2 гадзіны адрозніваецца з беларускім часам. Але ўсё адно, я проста працую па беларускім часе, таму для мяне ўсё адно распарадак беларускі, ён працоўны, і я прачынаюся раней, калі мне трэба прачынацца рана. Таму маё жыццё, напэўна, не дужа адрозніваецца, мой рытм жыцця ад таго, які ў беларусаў. Ну, добра ён адрозніваецца, канешне, таму што, ну, часам на выходных дакладна. Таму што я магу паспаць да 11, а ў Беларусі ўжо высветліцца, што гэта гадзіна. Але ўсё адно на мяне ўплывае, канешне, у значнай ступені. Добра. Вось ты дзе, сонечка. Усё. Gun and run. Усё мы знайшлі. Так, паехалі. У 95-х гэта амаль што год майго нараджэння. Я нарадзілася ў 94-м. Вось ты дзе. Правільна, у аўто. Так шмат файтынгаў. Гэта можа быць рызыкавана. Ці ёсць гульня, якая вучыць нас how to defuse these quarrels? Я не ведаю, што гэта значыць quarrels. Як крацей задыфузіць. Ведаю, што гэта абезвредзіць на расейскай, я не ведаю, як гэта па-беларуску, на жаль. I love this period. Я вельмі люблю гэты перыяд. Ён пра кожны так кажа, мне здаецца. Я люблю гэты перыяд. Гэта наше первое паглыбленне ў трэцім вымярэнні. Сапраўды! Гэта нібыта нарэшце мы дадаем дадатковую перспектыву да гульнявога свету. Так, гэта косплей назад у будучыню. Вось. Гэта, дарэчы, я не ведаю, ці ты буд на стрыме, дзе я распавядала, крацей усе гульні ад гэтых распрацоўшчыкаў. Вось гэтыя каткі, гэта супрацоўнікі гэтай студыі. І яны, вось гэты каточак, ён ёсць у кожнай гульні гэтай студыі. Ён выконвае нейкую ролю. Напрыклад, у адной з гульняў ён галоўны босс-вампір. Вось, а гэта іхні маленечкі новы кацянятка. Там літаральна ёсць здымкі ў іх у соцсетках і нават на іхняй старонцы ў стыме. У іх ёсць здымкі гэтага кацянятка. Гэта сапраўдная маленечкая кацянятка, а гэта вось сапраўдны, вельмі ўжо дарослы кот Дог Браун. Проста... Я проста не ўяўляю, калі яны не зрабілі гэтаму кацянятку вось гэтую куртачку, я не ведаю. Хутчэй за ўсё гэта рабілі котка-вампір. Так. Ну, гэта вельмі прышпільна выглядае. Там ён такі, жудасны кацянятка-вампір. Там гульня называецца Castle Full of Cats. А вось гэта Enercade Full of Cats. Там прынцып зразумела. Добра. Давайте паглядзім на салон аркадных аўтаматаў 95-го года.
які. М. Во, а гэта ўжо больш гэта наступнае пакаленне. Божах, ну гэта ж не Nintendo, гэта Sega ці Nintendo? Напэўна, гэта Sega Saturn, якая ўжо 32-бітная. Вось, так, гэта новая версія Nintendo. Я забылася, як яна называецца. Так, там вялізныя кацяняткі. Блін. То бок спачатку ідзе Nintendo, потым Super же Nintendo. Nintendo 64 гэта 64-бітовая сістэма. А што было? Як называлася сістэма, якая 32-бітная? Вось гэта яна. Халера, не памятаю. Не толькі дакументалка, так, пачакай, мне цяпер цікава, што там. Пачакайце. Так, я... Сяк, тут Headhunter спасылку кінуў, я хачу паглядзець. Так. Так, пачакай, гэта значыцца... значыцца, гэта Nintendo 64 ўжо атрымліваецца, выбачай. Блін. Я пераблытала з выглядам GameCube. Мне падавалася, што яна такая вось кубічная, а гэта GameCube, гэта ўжо наступная кансоль. Half-Life. Паглядзіце. Апдейт? Чмурець. Інтерв'ю нове. Чмурець. Слухайте, як круто. Новая мапа для мультиплеера? Что? Для гульні, якой 25 год? Что адбываецца? Слухайте, як круто. Слухайте, як прышпільна. Саппорт для падтрымкі Steam Deck'а. Не, ну, конечно, паглядзець на каскадны рэзананс на Steam Deck'у, гэта цікава. Мы нарэшце закінулі нашу гульню праз нашыя ўласныя тэсты для верыфікацыі, і мы жорстка лажанулі, але мы ўсё направілі. Пасля рэтэстынгу Half-Life нарэшце атрымала афіцыйную зялёную пазнаку. Слухайце, як прышпільна. Слухай, ну ты мне зараз олдскулы звёў. Вось я проста гляджу на гэтае меню.
як яно рухаецца, і ў мяне ўнутры пачуцці адчуваю. Жесть, гэта, напэўна, ностальгія так адчуваецца. Вось рэальна адчуваю нейкія пачуцці, калі я гляджу на гэта. Яны апскельнулі гэта відэо. О, братабар. Новая спрей божухна. Яны вярнулі арыгінальнае інтравідэа. Слухай, аншмурэць, гэта рэальна пачнуць. Матка боска, як цудоўна. Цікава, а ці яны заапскейлілі, гэта атрымліваецца і КС-ачка будзе нармальна працаваць, ці што? Было б непагана. Шпалеры! Слухай, дзякуй вялікі, што ты скінуў. Слухай, як прышпільна. Як гэта класна на гэта глядзець, проста неверагодна. Бачаюся. Ціснула Get it on Steam. Ну, я зразумела, гэта бясплатна. Ачмурэнна. Що? Няўжо яны раней не адаптавалі па 16:9, альбо тут мелася на ўвазе наконт 4К дазволу. Мне здаецца, што гэта пра 4К, тому што нават КС-ачка 1.6 яна працуе нармальна на 16:9. Ой, слухайце, я спампавала, канешне, мне цікава паглядзець. Але я ў каточкаў гуляю. Блін, ну так хочацца цяпер запусціць, але я гуляю ў каточкаў. Але што ж ты нарабіў, Хедхампер? Я гульню зачыніла. Унізе можна адлупцаваць так. Хвілінка. Гэта важна. Гэта вельмі істотна. Трэба адлупцаваць хэдкраба. Выбачаюся, Хедхампер, я ведаю, ты любіш хэдкрабаў, але адлупцаваць гэтае святое. Слухайте, а вы бачили мемы у ТикТоку про Half-Life Cats? Хедхампер, ти бачив? Мемы про Half-Life Cats. Гэты гук. Oh, my goodness. I'm slowing you down, am I? I believe something smells quite foul here. Sorry, I'm leaving now. Так, вибачай, Хедхампер, не гляди. Не гляди, Хедхампер, адверніся. Ха-ха, я чіпку атрымала так само. Keep the page safe from headcrab and zombie. Слухайте, гэта ачмурэнна.
Блін, дякую велике. І у мене настрой. У мене і так нормально був настрой, але ой, який он зараз. Давай я ще, уже коли я у браузера, я покажу тобі Half-Life катку. Ось чому каточок не бачу. Йому варто поглядіти Half-Life каточку. Просто я коли бачила гэты мем, я... Вітаночки, вітаночки. Я коли убачила гэты мем, я ачмурэла той факт, што пра Half-Life дагэтуль робяць мемасы. І вось такія праз столькі год. Гэта неверагодна, проста ачмурэнна. Я абажаю. You crazy woman! Так, почекайте, зараз я погляджу, як це показати вам. Ось так, напевно. Во. You crazy woman! Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. Hey! Oh! Ah! Oh, it's you. I thought it might be another of the administrator's men. Their efforts. This analysis is going to run Гэта frantically реально today. популярний мем, розумієте, зараз у ТікТоку. I hear something. Don't shoot! I'm with the science team. You aren't scared, are you? Ah! Hey, step off! Hey! You crazy woman! Power to stage 1 emitters in 3. Я обожаю. Просто не... Oh my. Ah! А что? Тут мемасов не будет, тут просто каточку не дают поесть. Are you insane? Stop attacking. Immediately. Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you. Давай, давай, в микрофон пари. You crazy woman! This is all happening because of you scientists. It's not our fault, I tell you. I don't see it that way. Hey, stop that. This is all happening because of you scientists. The I had a bunch administrator of is concerned that we'll get a conclusion. У меня на вот подобайка What are you trying стоит. to do? Fascinating. It's highly probable that our luck will change, don't you agree? The I had a bunch administrator is of concerned that we'll get a conclusion. Добре, давайте поглядим, що скинув Хедхантер. Треба вертатися до каточку. What are you doing? No, please! А, божухна. What are you doing? No, please! Do you know who ate all the donuts?
Ось такое. О. Дякую, Вікі, за відос. Смішний вельми. Вітанки, чоловіче. Чудовно, що ти долучилася до нас. Все. Ну, давай трошки каточкаў пашукаем. Хаця б гэты ўзровень і паглядзім яшчэ відосы. Просто тады я пераключу на гэта на просто размаўляем. А, вось. І я пагляджу. Ось так. Тут трэба Konami код. Так. Не. І мне здаецца, гэты ўзровень быў у дэма. Так, у нас ёсць Kata Traveler. Forgem. Naptime Crisis. Ага, ось гэта нам трэба будзе гуляць. Feral Combat. X-Cats. Коты X. Виртуа Экикек. Кэтсенс. Катю. С Диркой. О, Фурминатор. Ой, страшно, страшно. Котенятки замест черепашек. О, просто капец. Ну, яны нормальні. Ну, при гэтай, разумееш, яны б выглядалі, гэты мутанты просто буфуры. Крацей цудоўна. Вось, мы гулялі ў гэта. Тут вось гэтыя мушкі, яны перашкаджаюць спаць кацянятку прэзідэнткі, і трэба выратаваць кацяня. Гэта было ў дэма. Гэта ўзровень. Як цудоўна, што ў нас нарэшце гульня цалкам.
яе можна паглядзець. Вельмі, вельмі крута. Я ўвогуле радая, што яны зрабілі гэтую гульню, і ў іх яшчэ будзе гульня хутка у пачатку наступнага года. Гэта значыцца, ну, у іх ёсць рэсурсы на тое, каб рабіць адначасова 2 гульні. У іх, напэўна, справы ідуць файныя, спадзяюся, што гэта ніхтосьці іх прымушае гэта рабіць, вядома. Ну, я спадзяюся, што гэта прыкмета таго, што ў студыі кацянятак усё добра. Дзесьці тут, напэўна, хаваецца. Не, не тут. Я просто випадково натисну. Ну добре. Буду робити вигляд, нібито я просто про-геймерка. А, я не убачила твой коментар, каточек. Вирішив поглядіти, як Апузін Форс працює на 16:9, все добре, але не звыклае меню, калі на трэніроўку запусціла, ледзь не аглох, калі афіцэр пачаў араць. Жыццёва. Гэта скрымер дзяцінства. Всё. Дапамажыце, калі ласка. А, в гости. Ну это жесть. Ей, батарейка моя. Ну, каточка, ну, нам яшчэ до халеры трэба знайсці. Каточки. Цікава, яны ў тых же самых месцах ці не? Ну вось гэта кот Марыо, я яго памятаю. Ага, вось ты дзе. Я памятаю, што будуць каточак. Хоча все сапраўды на такіх самых месцах, што ў дэма. Гэта цалкам той же ўзровень. Каціны электрык. Дарэчы, наконт скрымераў гулялі учора разам з Тодзі ў дэманалагіст клон фазмафобіі. Так мне больш спужаў раптомны фоллоу, чым скрымеры гульні. Але там таксама есть чаго папужацца. Ну, у Тодзі рэальна страшныя фолловы і рэйды. А, ці, мабыць, цябе твой спужаў фоллоу? Ну, гэта таксама нармальна.
Надеюсь, это не занадто жорстко спужался. А, это вернулась подсказка. Добре, подсказка. А, ось тут така. Божухна. Ми знайшли усіх каточків, але не усіх насамрэч. А ось ти де. Хі-хі-хі. У нас залишився один схований каточок. Де ти ховайся? Свой у мяне гучны, я наезнарок на фул гучнасці іх пакідаю. А, ты просто хочаш пужацца. Я зразумела. Ты дзе ты? А, вось ты дзе. Хі-хі-хі. Все, мы знайшлі усіх каточкаў у 95-м годзе. Мне падабаецца, што тут ёсць яшчэ у той бок. Так, яшчэ ёсць 2000-ны і мінулае. Добра, тады давайте паглядзім, што там за гідай скінуў Хедхаммер. Ось, дарэчы, каткі. Зараз пакажу. Вось. Гэта распрацоўшчыкі гульні. Вось гэта вось Док Браун. Ён яшчэ і гейм-дызайнер. А вось слева гэта новы інтэрн. Просто паглядзі на яго, якая яго пысачка маленькая. Просто О. Ну яны. Просто лепшыя распрацоўшчыкі ў сеці. Я іх абажаю ўсіх. Давай, я хочу паглядзець, што там за відос скінуў Хедхаммер, і можем вярнуцца да котачак і прайсці яшчэ 2000-ны. Ну яны. Всё, я хутка вярнуся. Пакольчыкі. No. I'm seeing predictable phases. Go ahead, Gordon. Є, валізочка. What is he doing in there? Тягни валізку, тягни валізку, тягни валізку. Are you insane? Someone get him out. Gordon! Дякую, великий Хедхаммер. Відос просто супер топовий. Мені подобається. Добре. Вертаємося до каточку. Треба протяг. Цікаво, там є протяг. Так, это 2000-е? О, яны ўжо нікому не патрэбны аркадны аўтамат. Не, гэта так сумна.
Два каточки. А, слухайте, по два каточки. Так, почекайте. Цікаво. Мабуть, Барні не просто сябра з праці, мабуть, у їх є нейка більш цікава історія. Так, а где каточек номер 2? Хм. М. Холера, не могу знайти. Так, тут я знайшла вот двох катков. Хм. А, гості. О, я одразу знайшла. Колькі тут всяго. Гэта Эша кепка. Гэта уже iPod. Тамагочи. PlayStation першая. Crazy Taxi. Реклама Фитгерл. А, я на полічці теперка. А. О. Нека Revolution. О. Як не шмат тепер картриджів старих. Sailor Moon. Хі-хі. Як круто. Ну реально House of the Dog. Это House of the Dead. О, Medieval Meows. О, а, все, я знайшла монетку.
Форест Гамп. Я, до речі, не послухала, що котянятки кажуть на початку. Ось ми і у 2000-х. А, а, нешта муціць з гэтымі гульнямі было даволі складана. Рытм гэтых гульняў такі жорсткі. Столькі контента без deep into our treat budget, без поглибления у нас, без кранания нашего бюджета на почастунки. 100% тут столько секретов, які можна розкрити. Пришпільна гэта дрэва выросла, я толькі заўважила. Дзе кепка Мары? А вось. Bust a bug. Гэта сад, ён напоўнены гусеніцамі. Дапамажы містеру кат-садоніку зловіць усіх і зрабі наше атачэнне лепшым для ўсіх. Каля шафы. Зараз давай паглядзім. Ой, сапраўды, маеш рацыю. Гэта кот-садоўнік, кіт-садоўнік. Ой, якія яны маленькія зусім. Чумраць, гэта будзе складана. Жесть. Ну, гэта яны... Яшчэ... О! Найс! Нават безадневодныя падказачкі. Моя батарэйка. А цяпер трэба сабраць іншых каткоў.
Вітаночки, вітаночки. Як усе пройшло? Ці всі живі. О. А ось ти де. Добре, тільки на кінці трошки Глек мув був, але все добре, всі живі. Ну добре, що живі. Ці я шмат лінувалася. А я кот клянотне. Такое життя. Є ще каточки. Тут? Ну, гэта, канешне. Гэта яны прыдумалі жорстка. Так, нам засталося знайсці яшчэ 3 каткоў. Халера. Гэта котик быў. А чмурэць. І у нас засталося 2 каткі. Ой, і дякую тобі, вялікі, за те, що завітав. Я вже хутка сама пойду спать. Добраніч тобі, солодких снінів. Ні холєр собі, ось тут. Треба у лога поглядіти. Ну добре. Я здаюся.
Реально, там же кнопка есть. Я на не открывать ее хотела. Я столько раз натискала на столько разоў на гэту крышку, а тут же кнопка ёсць. Там гэтая кнопка ўключыць, а гэта адкрыць дыскавод. Адчыніць дверцы. О. Будучыня? Мы вярнуліся да сучаснасці нарэшце. Але нічога не змянілася. Нібыта ўсе нашы высілкі яны былі ні пра што. Можа, мы не можам змяніць мінулае, але кожнае наша дзеянне мы робім у сучаснасці можа змяніць будучыню. Але як? Это просто. Давай просто распаўсюджваць весялосць на працягу нашай прыгоды. Хто ведае, можа быць, падчас гэтага шляху мы можам пабудаваць нешта такое, што зробіць будучыню ўсіх катоў лепшай. Ты маеш рацыю, Big Bro, вялікі братка. Давай зробім гэты момант пачаткам чагосьці лепшага. Я просто... Все, я заплакала. Я такие милые. Это так мило. Коточки. Это яны в житті. Дзякуй за тое, што гулялі. Наша барацьба за лепшае будучыня для катоў не скончылася. Ты можаш набыць наша DLC і дапамагчы рэальным катам у жыцці таксама. Мы спадзяемся, што нашы гульні яны дапамагаюць распаўсюджваць любоў да ўсіх жывёл і распаўсюджваць веды пра катоў і іхняе выратаванне і адопцыю. Кожным разам, калі ты купляеш гульню DevCats, ты дапамагаеш гульням у рэальным жыцці. Вось таму я купляю усе іхнія гульні. Мне літаральна усе іхнія гульні. Я як толькі даведалася, што гэтая гульня ў рэлізе, яна была DLC, я нават нічога не глядзела. Такая, я купляю DLC, просто на стрыме падчас стрыма учора яна была DLC вітанкі. Вось. Таму што усе сродкі, якія зарабляюць ад набыцця гульняў, яны іх накіроўваюць на дапамогу каточкам у рэальным жыцці. То бок... Любоў і варкатанне DevCats. З любоў і варкатаннем. Это так мило. Яна была DLC, вядома. Всё.
Гэта было настолькі класна, што я ажно расплакалася. Якая класная гульня. Цяпер мне хочацца яшчэ астатні ўзроўні прайсці. Не збіралася гэтую гульню праходзіць цалкам, але окей, пагналі. Вау, я могу дать вам счастливый... я могу вам дать штраф за то, что вы вводите свою валізку на гэтай хуткасці. Але на шчасце, на ваше шчасце, у мяне ёсць больш вялізныя праблемы, якія я павінна вырашыць. Імпостер стварыў значкі шарыфа, каб удаваць сябе за мяне і падманваць людзей. Я схапіў яго, але тут яшчэ вельмі шмат гэтых падробак, зробленых у Польшчы. Ці вы можаце дапамагчы мне знайсці іх? Канешне, вядома. Раней не было ніякіх гульняў, але я не думаю, што гэта кагосьці спыніла ад таго, каб біцца. Мы не ў 1980-м. Не, я пераблытала нумары зноў. Гэта ўжо ўзровень, які можна пагуляць, набыўшы DLC. Платны ўзровень, так бы мовіць. А вось ты дзе? Яшчэ каткі. Ось. Знайшла і гэта знайшла. Нам трэба вось іх шукаць, я бачу. Гэта больш складана. Рыбина. Котенятка. Не збирать пазл. А боже, я запустила Netflix. Что я в окне гуляю, все, я его зачинила. Халера, колькі намішчу усяго шукаць, а вось. Ага.
Ось. Ось яшчэ тут каточки. Ти сховався. Обовязково я ведала, что дзесьці пад капялюшам будзе. Мгм. О. У нас яшчэ 8 катку і 5 зорачак. Ось ты дзе. І ты дзе. О. Сховаліся ад мяне. Два каточки, 3 зорочки. Добре, подкаточку, коля ласка. Ось ти де. Грамофон. Добре, нешта падумала, што напэўна гэта няхай будзе апошні ўзровень, бо я пачынаю засынаць. А гэтая гульня, нягледзячы на тое, што яна ўся вельмі чуловенькая, яна патрабуе даволі высокай ступені сканцэнтраванасці. А ў мяне ёй няма. Ёсць ідзе. Добра. Нам засталося знайсці 2 зорачкі. І гэта будзе складана. Буду просто зараз сканаваць. Дзе я магла не заўважыць яшчэ гэтую зорачку? Ці ёсць хто жыве ў чаціку, падкажыце, каля ласка, крашу дызайн дываніка для мышы.
Чалавек пакутуе неверагодна, не можа абраць. Халера, не магу знайсці зорачку. Вось тутака. Божухна. Жывыя ё, ідэй няма. То бок ты вырашыў раздрукаваць сабе дызайн, які ты абраў, ці там ёсць нейкія прыклады? Які заўгодна, слухай, ну гэта ўжо больш складана. Карцінку? Я ведаю, што я б табе параіла, вось я такая, глядзі, ты можаш папрасіць, каб хтосьці табе намаляваў карцінку, якую ты хочаш. Ведаеш, з кіберпанкам, калі ўлічыць, што ў цябе такі вось кіберпанкаўскі хітап, ты можаш папрасіць, напрыклад, Леру, каб яна табе зрабіла пікчу. Ну, заўсёды можна проста чорны замовіць, і там, не ведаю, на гэтых, на краях ягоных нейкае аздабленне. Всё, глядзі, гэта ты. Партнер. Дзякую вялікі за вашу дапамогу. Усе несапраўдныя значкі, усе фальшыўкі былі знішчаныя. Всё, больш ніхто не атрымае бясплатнай смакоці ў салоне з дапамогай гэтых значкоў. Акрамя мяне, вядома, хі-хе. Батарэйка. Найс. Блин, я ўжо хочу спаць, але 2 ўзроўні. Можна, але раз я ўжо заказваць буду, так можна на ўвесь коврик заебашыць. Ну, гэта трэба, каб прыгожа было проста. Разумееш? Дылема, я ўжо хочу спаць, і наўрад ці мне хопіць канцэнтрацыі прайсці гэта ўзроўні. А з другога боку, з іншага, наўрад ці будзе сэнс мець яшчэ стрыміць гэтыя толькі 2 ўзроўні. Напэўна, трэба яшчэ пагуляць. З анімэ па кіберпанку. Якую немодную валізку вы тут маеце. Вядома, адразу бачна, што вы звычайныя людзі, не шляхта. Але не турбуйцеся, я не нейкі сноб. Я магу прыняць дапамогу ад любога сацыяльнага класу. Я буду даваць музыкальнае прадстаўленне, але я здраціў усю маю музыку, усе мае лісты з музыкай, паперкі. Хтосьці павінен знайсці іх для мяне. Окей. Нарэшце я адчуваю сябе як частка
шляхты. Кличце мяне граф Леа, а вы можете быть Серфафина. М, Кажучы пра прызямленне на стылі, якая цудоўная музыка. Гэтае месца настолькі ж інтрыгуе, як і лазерная указка. Джаванні 100% полюбіў бы гэтае месца. Джаванні гэта таксама каточак у студыі. Я знайшла каткоў. Уф. Ну гэтыя скрутачкі з музыкай, канешне, складана. Будзеш шукаць, яны яшчэ больш непрыкметныя, чым значкі. Яшчэ прасцей схаваць дзесьці. Ага, які. О. Я знайшла ўсе паперкі. Цудоўна. Гэта аказалася прасцей, чым я думала. А ось каткі, як заўсёды, гэта складана.
залишилося. Ой, ще і один каточок. А! Котенятка Барт. Якое щастя! Нарешті я можу показати, презентувати свій магнум опус Іль Катоне, який був натхнений цудовною котеняткою Дом Джованні. Цудовним котенятком Дом Джованні. Ви 100% ведаете його. Я повинна признать, что вы доказали, что вы на нечто здатне. Нехай музика протягує нас об'єдновувати. Все. У далекое минулое. Унга-бунга, галактичные котятки. Я верю у легенды, про летающих котов. И вы приехали у правильный час. Ці не маглі б вы мне дапамагчы знайсці гэтыя пер'я? Яны вельмі важныя для спецыяльнай традыцыі. Окей, котенятка, як скажеш. Холера, где каточки? Где каточки? Ой, каточек один. Юрасик Поп. Так, а где котенятка номер 2? Ну тут, конечно, жорстко небяспечна, трэба адсюль бегчы, я лічу. Калі такое адбываецца, трэба хутенько у машину и ехать до хаты. О, мяу-мяу-мяу. О. Ось перья. Пёрка номер 1. Нам всього 19 пёрок треба. О. Make biscuits not war. Чудовно. Добдон Шоп. Так само база.
яны. Якая файная гульня, такая утульная. І яшчэ ад яе проста немагчыма адарвацца. Вось я спадзявалася, што проста пагуляю 2-3 ўзроўні, і вось я яе амаль прайшла. Нават з DLC. Што тут скажаш? Класны геймінг. Нас засталося 2 кацяняткі. Дзе ж вас шукаць, маленечкі? І застаўся астатні схованы каточак, апошні. Мне падабаецца, што вось гэта булінгеры у там тысячах гадоў да нашай эры. Каткі заўсёды былі. Вельмі арты падабаюцца ў іхніх гульнях, канешне, гэта Ачмурэн. Ачмурмэна. Хі-хі. Дзякуючы усім пёркам, якія вы сабралі, я змагу зрабіць вельмі утульныя і мяккія ложкі для маленечкіх кацянётак. О! Дзякуй за тое, што дадалі асаблівае крананне галактыкі і для нас, для нашага жыцця. І падбалі пра камфорт нашых маленькіх кацянятак. Унга-бунга і курмяў вам усім. Яшчэ больш. 14 мільёнаў гадоў да нашай эры. Кацінае боства! Вітаю у вялікім космосе, у бясконцым космосе вечным. Яшчэ ніхто не дасягаў гэтага месца да вас. Я Эн. Нават перад тым, як першы кот пачаў жыць у гэтым сусвеце, я ўжо існаваў. Калі вы мяне знайшлі, гэта таму, што вы нешта нарабілі з матэрыяй, з часу, прасторы часу на трошечкі. Але што мы можам зрабіць?
гэта ў нашай прыродзе. Мы каткі, і мы цікаўныя. О! Калі хтосьці глядзіць на космас, я гляджу праз іхняе сэрца і распаўсюджваю любоў каткоў. Я вельмі рада, што чалавецтва сёння прымае каткоў лепш, але нашыя складанасці не скончыліся, наша цярпенне не скончыліся пакуль. Вяртайся ў свой час і працягвай прыцягваць увагу да нас дзеля таго, каб будучыня была лепшай для ўсіх людзей і жывёлінак. Гэта так міла. Дзякуй за тое, што былі з намі. Спадзяемся, вам было прыемна гуляць у гэту гульню. Канешне, прыемна, проста капец. З гэтай пакупкай ты дапамагаеш нам і вялікай колькасці выратаваных каткоў. Мы галасы тых, хто не можа гаварыць, і ваша дапамога вельмі важная. Вулічныя і прыдбаныя каткі усяго света вельмі патрабуюць нас. Дзякуй за дабрыню твайго сэрца. Я не магу. Гэта так міла. Якая мілая гульня. Капец, у іх усе гульні такія, просто капец. Як мала мне трэба, каб заплакаць. Мілыя словы і каточки. Ось і ўсё. Мы прайшлі гэту гульню. Атрымліваецца, я ўвогуле не збіралася яе праходзіць. Але вось такі атрымаўся начны калыханкавы стрым. З вельмі прыемнай гульнёй, якая называецца Arcade Full of Cats. Калі вы ўсё яшчэ тут, і вы зацікаўлены ў тым, каб увогуле пачыліць самім і дапамогчы каточкам усяго сусвету, то абавязкова заходзьце ў Steam, пампуйце яе сабе, яна бясплатная. Калі вы зацікавіліся, вы таксама можаце набыць сабе DLC. Яна сапраўды каштуе вельмі няшмат, то бок капейкі, а вы гэтым чынам дапаможаце каткам. І калі што, купляйце іншыя ўсе гульні спадароў Dev Cats, яны сапраўды класныя гульні робяць. Там ёсць нават гульні, якіх ёсць бясконцыя ўзроўні, напрыклад, гульня Судокets, то бок судоку з каткамі, вельмі класная, калі вы вельмі любіце судоку. Вось. Вельмі раю вам, карацей, калі вы любіце каткоў і утульненькія гульні. Вось. А цяпер я думаю, што на гэтай ноце усе, хто, я спадзяюся ўжо, хто хацеў заспунькаў, калі вы яшчэ не, то калі ласачка, надышоў час спунькаць. Добраноч, мои даражэнькія, салодненькіх вам сненняў. Зараз я пагляджу, ці стрыміць Лепус, і, мабыць, мы яго тады зарэдзім, але калі ён спіць, то будзем спаць. Лепус стрыміць. Тады давайце зарэдзім спадара Лепуса, хто яшчэ не будзе спаць.
А для тих, хто буде спаць, для тых добраноч і солоденьких снінняў.